Назапашванне школьных тавараў яшчэ з сакавіка. Па прыкладных падліках навучэнцам рэгіёна спатрэбіцца каля 37 тысяч трыкатажных і звыш 32 тысяч швейных вырабаў. Больш за 22 тысячы пар абутку, 10 тысяч адзінак скур галантэрэі. У пашыраным асартыменце вопратку і абутак для дзяцей, канцылярскай прыналежнасці, партфелі і сумкі можна будзе набыць аж да сярэдзіны верасня. Кірмашы пройдуць ва ўсіх гарадах і раёнах. Большасць з іх будуць працаваць па выхадных днях. Таксама продаж тавараў да школ ажыццяўляюць больш за 1500 гандлёвых аб'ектаў рэгіёна. Для першакласнікаў адведзены спецыяльныя куткі. У перыяд падрыхтоўкі дзяцей да новага навучальнага года да верасня спецыялісты органаў рэгулявання гандлю гаррайвыканкамаў будуць весці пастаянны маніторынг аб'ектаў, у якіх рэалізуюцца тавары школьнага асартыменту. Адначасова ў Беларусі праходзіць акцыя сацыяльнай падтрымкі шматдзетным, няпоўным, а таксама сем'ям, якія трапілі ў складаную жыццёвую сітуацыю. Валанцёры руху «Добрае сэрца» Арганізуюць у буйных гандлёвых цэнтрах пункты збору тавараў да школы, абутку. Падчас акцыі запланаваныя і іншыя мерапрыемствы. Напрыклад, добраахвотнікі БРСМ правядуць працоўныя дэсанты з наступнай перадачай заробленых грошай на куплю школьных прыладаў, канцэрты ў дзіцячых інтэрнатных установах, наведаюць на даму дзяцей з абмежаванымі магчымасцямі і ўручаць ім падарункі. Удзел у акцыі могуць прыняць усе жадаючыя. У кожнага ёсць рэальная магчымасць набыць школьныя прылады для тых, хто ў іх сапраўды мае патрэбу. Падарункі для першаклашак можна перадаць праз валанцёраў БРСМ.